Вітаю, паважаныя слухачы і гледачы гэтага стрыму на Еўрарадыё. Пры мікрафоне Марыя Вайтовіч, наш сённяшні госць, доктар-псіхіятр Уладзімір Пекірэня. Прывітанне, Уладзімір. Прывітанне. Ілжэданосы і прымусовае псіхіятрычнае лячэнне ў Беларусі. Так гучыць тэма нашага сённяшняга стрыму. Зараз я ўсё вам распавяду, ну а вас заклікаю да актыўнага ўдзелу ў нашай сённяшняй праграме. Калі ласка, калі для вас гэта бяспечна, пакідайце свае пытанні у чаце пад нашым стрымам. Ну і падпісвайцеся на наш YouTube-канал, падтрымлівайце нас, Еўрарадыё. Мы пачынаем. Незалежные эксперты по правах человека занепокоены поведомлениями про то, что криминальные суды практикуют отправку белорусаў на прымусовае психіятрычнае лячэнне за палітычнае іншадумства. Цитата. «Мы атрымалі информацию, что с початку палітычнага кризису вакол президентских выборов 2020 года сама менее 33 человеки, у тым ліку 5 жанчын, были отправлены на прымусовае психіятрычнае лячэнне праз тое, што яны выказалі нязгоду з уладамі». Ну, так паведамляюць гэтыя спецыялісты. Спадар Уладзімір, як вы адрэагавалі на гэтую навіну і што можаце самі распавесці пра карную псіхіятрыю і ці магчыма яна ўвогуле у Беларусі, у беларускіх медустановах? Добрый день. Калі я ўбачыў гэтую навіну і прачытаў той артыкул, які быў напісаны камісіяй ААН, то я могу сказать, что первое мое ўражанне было это здзіўленне, тому что до этого часу я стоял на позиции, что по великим рахунку карная психіатрыя ці нейкае такое прымусовае лячэнне, якое чалавек не патрабуе ў Беларусі, амаль што не прымяняецца. Магчыма, там дзесьці якісь там адзінкавыя выпадкі, але меркаваў, што яно так увесь час каб это было нейкае масавае ці такое пастаўленае, ведаеце, на такі шлях штодзённага выкарыстання, такого не было. Ось, і я пракансультаваўся з калегамі, якія маюць дачыненне да прымусовага лячэння, і па вялікім рахунку маё меркаванне засталося такім самым. Ось, і я могу сказаць, што такого, каб спецыяльна накіроўвалі людзей, напрыклад, якія без псіхічных хваробаў на прымусовае лячэнне з-за таго, што яны маюць нейкую грамадзянскую пазіцыю, ці патрапілі, ці былі на нейкіх там палітычных актыўнасцях і пасля ім і да іх прымянілі прымусовае лячэнне псіхіятрычнае, гэта ізноў жа можа быць нейкае там выключэнне. Гэтая справаздача апублікаваная, я думаю, што звязаная з тым, што, магчыма, хтосьці не зусім дакладна разабраўся, як працуе сістэма прымусовага лячэння ў Беларусі, і таксама ў тым, што гэтая сістэма прымусовага лячэння, она не вельмі празрыстая, і атрымліваецца, што звонку цяжка зразумець, якім чынам людзі трапляюць на гэтае лячэнне. А трапляюць такім чынам, што спачатку заводзіцца нейкая крымінальная справа, і калі, напрыклад, у следчага ці ў кагосьці яшчэ з'яўляецца падазрэнне, што у чалавека на момант, калі у яго была актыўнасць, звязаная з завядзеннем крымінальнай справы, была нейкая псіхічная хвароба, ён не мог адказваць за свае дзеянні і не мог рабіць тое, што ён хоча, не мог разумець, што ён робіць, то тады яго накіроўваюць на псіхіятрычную камісію, і камісія вырашае, ці сапраўды чалавек у той момант мог разумець, што ён робіць, ці мог ён разумець наступствы таго, што робіць, і адказваць за свае дзеянні. І калі улічыць, што мы ведаем, што пратэсты, напрыклад, у 2020 годзе былі вельмі масавыя, так, сотні тысяч людзей прымалі іх удзел, то, безумоўна, сярод тых людзей, што прымалі удзел у пратэстах, былі людзі і з псіхічнымі разладамі. Гэта непазбежна, таму што пратэст быў масавы. І псіхіятры, атрымліваецца, яны не вырашаюць, ці заводзіць крымінальную справу, ці не. І яны не даюць крытычную ацэнку
Была, напрыклад, тая крымінальная справа базировалася на сапраўды крымінальная ці на нейкае лжэкрымінальная ці мела яна падставы. Задача псіхіятрычнае лячэнне, псіхіятраў, якія ў камісіі знаходзяцца, выключна адказаць на пытанне у час у нейкі канкрэтна акрэслёны час, ці быў пацыент у нейкім стане, звязаным з яго псіхікай, якая пагаршала магчымасць яго разумення, што адбываецца, ці не. І калі і далей псіхіятрычная камісія дае такое заключэнне, і наступным крокам суд уже вырашае, грунтуючыся на этом заключэнні, ці павінна ў чалавека быць прымусовае лячэнне, напрыклад, ці павінен ён адбываць пакаранне ў месцах пазбаўлення волі. І калі камісія дае заключэнне, што, напрыклад, у той час у чалавека было абастрэнне псіхічнай хваробы, то з высокай верагоднасцю суд можа скіраваць замест турмы, можа скіраваць на прымусовае лячэнне. Вось. І тады, і вось з-за таго, што не вельмі зразумелы, магчыма, вось звонку гэты механізм, то можа такое стварацца ўражанне, што нейкую там карную псіхіятрыю прымяняюць да людзей. А насамрэч, нават калі паглядзець на тыя лічбы, якія ў той справаздачы, гэта там 33 чалавекі, у іх 5 жанчын. То 33 чалавекі, калі паглядзець на агульную колькасць людзей, якія прымалі удзел у пратэстах і ввогуле колькасць палітвязняў, то гэта досыць невялікая колькасць. Якраз мне падаецца, што гэта якраз людзі, у якіх былі псіхічныя хваробы, і іх скіравалі згодна з заключэннем псіхіятрычнай камісіі. Я абсалютна згодна з вами, што людзей, у якіх ёсць псіхіятрычныя хваробы ў Беларусі, па-першае, іх даволі шмат, так, яны маглі трапіць у такую сітуацыю. Але мне цікава, чаму карная псіхіятрыя і псіхіятрыя прымусовая, так, само паняцце, яно, як мінімум у межах Беларусі, яно так страшна гучыць. Магчыма, спецыялісты б'юць нейкую трывогу не пра тое, што людзей лечаць, а тут маецца на ўвазе метады, якімі лечаць гэтых людзей, лікуюць? Я б сказаў так, што калі так падыходзіць увогуле, то я б сказаў, напэўна, можна так сказаць, што вся псіхіятрыя ў Беларусі карная. Вось калі так генеральна падыходзіць, таму што тыя ўмовы, у якіх людзі лечацца ў псіхіятрычных стацыянарах у Беларусі, яны вельмі далёкія ад гуманістычных падыходаў. І тут пытанне, напрыклад, правоў чалавека не толькі ў тых, хто знаходзіцца на прымусовым псіхіятрычным лячэнні, а на любым псіхіятрычным лячэнні, таму што тое, як знаходзяцца, як лечацца пацыенты ў псіхіятрычных шпіталях, я б сказаў так, можна досыць істотна падвяргаць крытыцы не з пункту гледжання медыкаментаў, якія ім прызначаюцца, хаця і тут таксама ёсць пытанне, таму што у Беларусі новыя лекі, сучасныя лекі часта недаступныя для пацыентаў, там яны павінны самі плаціць за іх, ці тыя, што не павінны, іх выпіска абмяжоўваецца, а проста тыя умовы знаходжання ў палатах, калі там 10 можа быць чалавек, 12, адсутнасць дзвераў, адсутнасць нейкай прыватнай прасторы, адсутнасць магчымасці душ прыняць у любы час, напісаць скаргу, выйсці, карыстацца мабільным тэлефонам. Вось гэта тое, што абмяжоўвае, і па вялікім рахунку тады атрымліваецца, што ввогуле амаль што ўся псіхіятрыя ў Беларусі карная, калі гэта лячэнне нейкіх там цяжкіх псіхічных хваробаў. Безумоўна, ёсць яшчэ аддзяленні адчыненыя, калі там лечацца людзі з трывожнымі разладамі, з нецяжкімі дэпрэсійнымі станамі, то там умовы лепшыя. А вось у такіх зачыненых аддзяленнях, дзе пацыент не можа сам па сваім жаданні адчыніць дзверы і выйсці, прыйсці, вось там умовы для іх лечэння з такой чалавечай пазіцыі, з пазіцыі правоў чалавека, з пазіцыі гуманізму, яны досыць цяжкія.
Ясна. А ці ёсць нейкія крытэрыі пастаноўкі дыягназу, да, прымусовым псіхіятрычным лячэнні, і наколькі яны аб'ектыўныя, ну, у выпадку палітычных спраў? Глядзіце, ёсць некалькі ёсць крытэрыі пастаноўкі псіхіятрычнага дыягназу, і яны апісаныя ў міжнароднай класіфікацыі хваробаў. Зараз весь свет паціху пераходзіць на 11-ю версію, але в большасці краін, в Беларусі в тым ліку, карыстаюцца 10-й версіяй міжнароднай класіфікацыі хваробаў, і калі выстаўляецца якісьці дыягназ, то ён павінен адпавядаць крытэрыям, якія апісаны ў гэтым класіфікатары, зацверджаным Сусветнай арганізацыяй аховы здароўя. Далей, калі суд скіроўвае справу пацыента на псіхіятрычную камісію, ён задае канкрэтныя пытанні, таму што важна не толькі наяўнасць хваробы, а суд для камісіі задае пытанні, ці мог чалавек разумець, што ён робіць, ці мог чалавек разумець, якія будуць наступствы, і ці мог чалавек кантраляваць свае паводзіны. І камісія не дае заключэння, псіхіятрычная камісія не дае заключэння, павінны быць чалавек скіраваны да прымусовага лячэння ці не павінны, яна адказвае на канкрэтнае пытанне. Калі на якой вось гэтыя тры звычайныя пытанні, і яны тычацца менавіта абставінаў, якія апісаныя ў справе. І можа камісія на некаторыя пытанні она можа адказаць, што, напрыклад, няма магчымасці адказаць. І ўжо далей суд, выслухаўшы, пабачыўшы тое, што напісала камісія, можа яшчэ выклікаць, напрыклад, на дадатковыя слуханні, і тады ўжо суддзя выносіць рашэнне аб тым, ці патрэбна прымусовае лячэнне. Калі казаць і генеральна, то мне падаецца, што ў некаторых выпадках прымусовае лячэнне нават больш пажадана для людзей, чым знаходжанне ў месцах пазбаўлення волі, таму што зараз, можна так сказаць, у выніку скарачэння колькасці месцаў у псіхіятрычных шпіталях умовы знаходжання, умовы лячэння няма магчымасці доўга людзей трымаць на прымусовым лячэнні, і таму, калі з'яўляецца магчымасць, напрыклад, выпісаць, то чалавека выпісваюць досыць хутка, яму ставяць, што яму камісія псіхіятрычная, якая на прымусовым лячэнні, кажа, што вось ён ужо прыйшоў да ремісіі, і ўжо яму не патрэбна ўжо знаходзіцца на прымусовым лячэнні, і выпісвае яго. Звычайна, калі казаць пра параўнанне тэрмінаў, калі чалавека накіроўваюць у турму і калі накіроўваюць на прымусовае лячэнне, то такім агулам, то тэрмін прымусовага лячэння карацейшы за тэрмін знаходжання ў турме. Ну і умовы часта таксама лепшыя, таму што просто з такіх падыходаў, што чалавек можа быць накіраваны ў тую бальніцу, якая знаходзіцца недалёка ад яго месца жыхарства. Бо ў турму можа быць чалавек накіраваны в любое месца, там невядома хто. Калі ён дзесьці нават непадалёк ад свайго месца жыхарства знаходзіцца, то гэта паляпшае магчымасць адведвання яго якімись родзічамі, сваякамі. І з такога, я б сказал так, с агульного пункту гледжання это можа быць нават лепей для людзей, асабліва тых, хто з псіхічнымі хваробамі, чым знаходзіцца ў турме. Бо калі чалавек у турму трапляе, то, безумоўна, нармальнага лячэння, напрыклад, калі яго хвароба ёсць, то ён не атрымае. Мне гэта зноў жа, калі ёсць дазвол, каб родзічы прыходзілі, і наведвалі гэтую лякарню. Гэта ўжо залежыць ад таго, як суд вырашыць, якім, таму што таксама прымусовае лячэнне можа быць у розных умовах. І пытанне ў якіх. Дарэчы, вось тое, што вы распавялі, мне нагадала адну гісторыю. Шмат гадоў таму я рабіла інтэрв'ю з маладым пісьменнікам, які спрабаваў адкасіць ад войску, і трапіў у псіхіятрычную лякарню ў Навінках.
Ён пасля там напісаў кнігу, і калі мы размаўлялі, ён распавёў, што калі б ведаў, што там адбываецца, дык лепей бы пайшоў служыць. Вось, мабыць, ну, так званыя ўлады Беларусі практыкуюць карную псіхіятрыю не толькі ў выпадку з палізняволенымі, але і з тымі, хто, ну, напрыклад, ну, бачна, што хлопец так мог бы служыць, давай мы цяпер цябе памушаем, там, не ведаю, у гэтай лякарні. Бо я ведаю, што ён трапіў у аддзяленне для людзей, схільных да самагубства. Вось, і распавядаў проста жахі і наконт лекаў, і наконт метадаў лячэння. Ну, это то, аб чым я казаў, што калі казаць пра псіхіятрыю, ну, мне падаецца, не зусім слова карнае тут ну, да месца, таму што карнае гэта азначае, што нейкую канкрэтную групу людзей дыскрымінуюць, ці нейкія асаблівыя дзеянні да гэтай групы людзей прымяняюць, вось, і ну, а да астатніх адносяцца неяк па-іншаму. А тут атрымліваецца, што ну, все пацыенты, яны дыскрымінаваныя з пункту гледжання іх магчымасцяў да нармальнага лячэння, да іх правоў грамадзянскіх. І таму я б сказаў хутчэй аб негуманным лячэнні ўсіх пацыентаў, ці большасці пацыентаў, асабліва ў такіх аддзяленнях, куды трапляюць. Ну, гэта якраз зачыненае аддзяленне, таму што там немагчыма выйсці па сваім жаданні. І там нема нейкага там грамадзянскага кантролю, нема, і там злоўжыванні з боку персонала досыць часта назіраюцца, і умовы лечення там, конечно, не самыя лепшыя. А вы ўжо пачалі вось казаць на гэтую тэму яшчэ перад гэтым маім пытаннем, так? Я б хацела яшчэ, можа, вы можаце прывесці прыклады нейкія больш моцныя, больш яскравыя вось гэтага негуманнага лячэння ў Беларусі, так, у псіхіятрыі. Можа, быў жывы нейкі прыклад яшчэ, калі вы там працавалі, які вас абурыў, які там увогуле заставіў там задумацца, ці там я працую, ці хачу я працаваць у гэтай сістэме? Ну, я як бы глыбака в этой сістэме я ніколі не працаваў, бо я працаваў на кафедры, так, і я меў магчымасць, ну, як бы звонку, кафедра знаходзіцца ў арыентацыі псіхічнага здароўя, то бок я ўвесь час бачыў, што адбываецца, але ну, як бы сваімі рукамі гэтага не рабіў і намагаўся якраз не ўдзельнічаць у такіх працэсах. Вось. Калі прывесці прыклады, ну, такія досыць жыццёвыя прыклады. Цяжка сабе тое, што адбываецца ў аддзяленнях штодзённа і ўспрымаецца звыкла на самой справе, калі мы параўнаем, перанесем той же самы досвед на іншых пацыентаў, на пацыентаў з іншымі хваробамі, то гэта адразу будзе адчувацца як нонсенс. Напрыклад, пацыенты з псіхічнымі хваробамі самі сабе прыносяць ежу з іншага корпусу. Ну, яны ідуць і ў бачках так, несуць з кухні ежу. Яны мыюць падлогу, так, і наводзяць парадкі ў аддзяленні. Яны метуць вуліцы, так, і прыбіраюць. Ну, цяжка сабе ўявіць, каб, напрыклад, пацыенты прыбіралі вуліцу, так? Ну, для псіхіятрычных бальніц па ўсёй Беларусі гэта такая звычайная норма, вось, і ну, такі нармалізаванае ўжыванне рабскай працы, рабскай сілы, таму што ну, пацыентам за гэта не плацяць. Адмовіцца на гэта ну, тэарэтычна могуць, але ім кажуць, ну окей, ты адмаўляешься, значыць, тебе няма магчымасці падыхаць свежым паветрам. Так? Бо калі хочаш дыхаць свежым паветрам, ідзі працуй. Вот. І гэта такая вельмі грубая маніпуляцыя, якая якраз ну, акрамя таго, там пацыент кажа, я хочу выпісацца, так, а ему кажуць, окей, медсестра кажа, окей, тады табе трэба, каб доктар ну, напісаў гісторыю хваробы, што тебе выпісвае. А як трапіць да доктара? У доктара дзверы зачыненыя, і пацыент некалькі дзён, напрыклад, можа проста не патрафіць да доктара, таму што ну, ему не дазваляюць. І такім, бо ёсць план колькасці дзён, колькі чалавек павінны прабыць в стацыянары, і калі, напрыклад, в аддзяленні гэты план не выконваецца, то рознымі маніпуляцыямі персанал намагаецца падоўжыць гэты тэрмін лячэння.
Мгм. шпіталі. Зразумела. А вось ёсць такая знакамітая кніга Кена Кізі «Пралятаючы над гняздом зязюлі», па якой паставілі таксама вядомы шматлікім людзям фільм, так? Можна сказаць, што псіхіятрыя і метады лячэння у беларускай псіхіятрыі нагадваюць на тое, што апісанае ў кнізе і ў фільме? Ну, безумоўна, не ў такой ступені, але ну, якраз з пункту гледжання таго, як успрымаюцца пацыенты па вялікім рахунку псіхіятрыі на дадзены момант успрымаюцца не як асобы са сваімі жаданнямі, правамі, за сваім досведам, тому што ну, свет перайшоў у дадзены момант ужо да такой мадэлі, што доктор з'яўляецца экспертам у медыкаментах, ён з'яўляецца экспертам у лячэнні, а пацыент з'яўляецца экспертам у сваім жыцці, у сваім досведзе. І падбор лячэння, выбар метадаў лячэння, ён адбываецца ў дыялогу паміж пацыентам і лекарам. Ну, беларуская псіхіятрыя все ж засталася ў той мадэлі патэрналістычнай медыцыны, калі доктор ведае, як, што рабіць, і там меркаванне пацыента, ну, яны маюць вельмі другаснае значэнне. А якія правы маюць пацыенты, адпраўленыя на прымусовае псіхіятрычнае лячэнне, і ці могуць яны неяк іх абараняць? Тэарэтычна, напэўна, маюць. Практычна вельмі цяжка рэалізоўваць правы ў краіне, дзе ўвогуле правы чалавека гэта фактычна забароненае словазлучэнне. І гэта тычыцца не толькі людзей на прымусовым лячэнні. Любы чалавек, які, можа, не ведае, заўважыў, што не выконваецца артыкул Канстытуцыі, калі ён прыйдзе скажа, ведаеце, вось артыкул Конституцыі не выконваецца, то хутчэй за ўсё, што супраць яго будзе заведзеная справа. Таму цяжка чакаць выканання любых правоў пацыентаў, таму што пацыенты, асабліва псіхіятрычныя пацыенты, гэта людзі з уразлівасцямі. Яны не могуць абараніць свае правы нават у той ступені, у якой могуць абараняць свае правы людзі без ментальных праблемаў, без ментальных хваробаў. Слухайце, а яшчэ вось тут падумала, улічваючы наш такі сумны досвед жыцця ў Беларусі, якая роля медыцынскіх работнікаў у пацверджанні дыягназаў, так, для палітычна матываванай шпіталізацыі, калі дапусціць, што ўсё ж такі такое магчыма ў прынцыпе, да, у Беларусі. Мы ведаем, як у нашай краіне там праходзяць суды, скажем так, нават незмаўклівыя згоды суддзяў, там невінаватых людзей там адпраўляюць на 10 там і болей гадоў за краты. Ну, то бок, нават калі мы бачым, як суды працуюць, да, што казаць, ці што могуць рабіць самі медыкі ў такіх сітуацый, ці таксама яны нічога не могуць зрабіць у гэтай сістэме? Я б сказаў так, што мне падаецца, тут залежыць, безумоўна, ад канкрэтнай складу кожнай канкрэтнай, напрыклад, псіхіятрычнай камісіі, бо розныя асобы, розныя людзі могуць па-рознаму успрымаць свае абавязкі і па-рознаму дзейнічаць, так же, як і суддзі, так? Мы ведаем, што суддзі таксама розныя бываюць. Але збольшага атрымліваецца так, што сілавыя структуры, яны не надта жадаюць адпраўляць людзей на псіхіятрычную камісію, бо яны ведаюць, што тады чалавек можа не патрапіць у турму і вырвацца з іх рук. І таму скіроўваюць ужо да псіхіятрычнай камісіі тады, калі фактычна не скіраваць немагчыма. Калі яны бачаць, што праблем з гэтым чалавекам для іх, калі яны яго не скіруюць, будзе больш, чым калі не скіраваўшы, чым калі скіруюць. Таму па вялікім рахунку я б сказаў, што хутчэй за ўсё дыягназы, якія ставяць людзям накіраванне на псіхіятрычную камісію, яны будуць абгрунтаваныя, там ужо можна абмяркоўваць ступень, якасць саміх спецыялістаў, якія
какие выставляют диагнозы, потому что ну, тут пытанне ўвогуле да якасці медыцынскай адукацыі, да якасці беларускіх спецыялістаў. Не могу сказаць, што яны там на найвышэйшым у свеце ўзроўні, але не могу сказаць, што яны найгоршыя ў свеце. Так? Тут дзесьці в сярэдзіне. Таму тут могуць быць хібы менавіта ў там дыягностыцы, у прызначэнні лячэння, але вось такое, каб дактары спецыяльна там нешта прыпісвалі ці нейкім чынам укліньваліся ў гэтыя працэсы выстаўлення, працэсы такого рэпрэсіўнага апарату, хутчэй не. Так? Безумоўна, калі прыходзіць запыт да доктара ад сілавых структур, ён ад яго адмахнуцца не можа і мусіць штосьці адказаць, мусіць штосьці зрабіць. Але так, каб это было нейкія спецыяльныя актыўнасці, я хутчэй негатыўны адказ. Але ці могуць медыкі, напрыклад, калі яны бачаць, што там адпраўляюць менавіта чалавека, якога не патрэбна лікаваць, мы можам гэта так дапусціць, скажем, да? Ці можа лекар гучна заявіць, што так рабіць нельга, гэта злачынства. І гэта парушае ўвогуле ўсе правілы і медыцынскую этыку і гэтак далей. Таким заявлением хутчэй будзе заключэнне камісіі аб тым, што чалавек, напрыклад, не меў на момант тых дзеянняў, якія апісваюцца, што ён не быў, што ён разумеў, што адбываецца, мог несці адказнасць і так далей. Так? І тады, і адпаведна ў яго там ці няма дыягназу, але калі ёсць дыягназ, то ён ўсё роўна быў разумеў, што робіць. Заява хутчэй будзе у такім выглядзе, таму што вядома, там з транспарантамі ці з нейкім выступам зараз ніхто не будзе, бо ў Беларусі ўвогуле гэта немагчыма не толькі сярод врачэй, а сярод любых груп насельніцтва. Владимир, а калі раптам мы даведаемся так у будучыні, што сапраўды, не ведаю, у псіхіятрычных клініках лякуюць нейкімі там рэпрэсіўнымі метадамі, так, пацыентаў, што іх туды заганяюць, там, не ведаю, каб зрабіць з іх агародніну проста, а не людзей ужо, так, там, не ведаю, спакойна бабарык у каго заўгодна, да, вось, пасадзілі ж на столькі гадоў, так, калі мы даведаемся, ці можа паўплываць на гэтую сітуацыю неяк супольнасць, вось замежная супольнасць, не ведаю, юрыстаў, медыкаў, усё можна неяк так націснуць на наш рэжым, як лічыце? Уявіць сабе можна што заўгодна, безумоўна, можна ўявіць, што пачнуць выкарыстоўваць псіхіятрыю таксама як адзін з рэпрэсіўных апаратаў, адзін з такіх сродкаў падаўлення асоб. Але ізноў жа, верагоднасць уплыву на гэта і ціску нейкай міжнароднай супольнасці, напэўна, досыць абмежаваная, таму што ўжо зараз, я б сказаў так, беларуская медыцынская супольнасць і врачы беларускія, яны часта выключаныя з многіх такіх міжнародных праектаў, з міжнародных працэсаў, яны мала ўдзельнічаюць у міжнародных канферэнцыях, мала выступаюць, маюць мала стасункаў, досыць мала. Я б сказаў, маюць, безумоўна, але інтэнсіўнасць гэтых стасункаў істотна паменшылася за апошнія 5 гадоў, і таму і магчымасці міжнародных арганізацый, напрыклад, медыцынскіх, яны вельмі абмежаваныя. Мы можам узяць прыклад Чырвонага крыжа. Сур'ёзная, вялікая, магутная міжнародная арганізацыя, і што яна змагла зрабіць, калі
калі беларускі чырвоны крыж пачаў удзельнічаць у рэпрэсіях, калі іхні кіраўнік быў, на яго кіраўніка былі накладзеныя санкцыі, і мы просто аддзялілі гэты беларускі чырвоны крыж ад супольнасці міжнароднага чырвонага крыжа, і далей нічога не змянілася. Беларускі чырвоны крыж як працаваў, так і працуе, і міжнародны чырвоны крыж працаваў, так і працуе, і на актыўнасці ўнутры Беларусі гэта ніяк не паўплывала. То бок, калі мы хочам спрагназаваць, што будзе, трэба паглядзець, што ўжо было. А было вось так. Больш за тое, калісьці я рабіла таксама інтэрв'ю з прадстаўніком чырвонага крыжа, і такое адчуванне, што яны вельмі так канкрэтна лічаць, што мы проста як нібыта беларуская арганізацыя граем па беларускіх правілах і да стандартаў, якія маюць міжнародная арганізацыя, Чырвоны крыж, яны просто так усміхнуліся і сказалі, што не, у нас мы так не працуем, мы толькі дапамагаем гуманітаркай і тое, калі яна ёсць. Вось такая была размова кароткая, літаральна ў мінулым годзе. То бок мы можем так зрабіць такі, я не ведаю, такую выснову, так, што ў сённяшніх умовах рэфармаванне нейкай сістэмы псіхіятрычнай дапамогі, оно немагчымае, так? Рэфармаванне? Для того, каб рэфармаванне сістэмы псіхіятрычнай дапамогі адбылася, трэба, каб было жаданне яе рэфармаваць. І трэба глядзець, хто можа гэта рабіць. Можа гэта рабіць Міністэрства аховы здароўя, урад, можа скіраваць такое пажаданне да Міністэрства аховы здароўя, Міністэрства аховы здароўя павінна гэтым заняцца. А паглядзім, хто зараз кіруе Міністэрствам аховы здароўя. Так кіруе чалавек, які быў дырэктарам РНПЦ псіхічнага здароўя, які частка гэтай псіхіятрычнай сістэмы, і ён не бачыць праблем таких сістэмных. У яго было, калі ён працаваў галоўным нарколагам у Міністэрстве аховы здароўя, потым ён працаваў дырэктарам РНПЦ, быў галоўным псіхіятрам краіны, зараз міністр аховы здароўя, і калі чалавек хацеў штосьці рэфармаваць, ён ужо пачаў. І ўвогуле, калі мы паглядзім на сістэму, медицинскую сістэму, то яна хутчэй намагаецца в Беларусі захаваць тое, што ёсць, заархівавацца, і просто нейкія, калі з'яўляюцца дзюры, то іх прыкрываць для того, каб усё выглядала, што быццам бы ніякіх праблем няма. Таму верагоднасць, што нейкія адбудуцца рэформы ў псіхіятрыі, мізэрныя. Тым не менш, у нашым такім сённяшнім свеце, у сённяшняй Беларусі, дзе людзі баяцца, не ведаю, на нешта скардзіцца, так, прынамсі ад свайго імя, з'явіліся нейкія дзіўныя людзі, асобы, якія пішуць скаргі на прыватныя медустановы ад вашага імя. Калі ласка, я бачыла гэтую гісторыю у вас у Фейсбуку, так, калі ласка, што гэта за даносы, што гэта ўвогуле такое, адкуль вы ўсё гэта ведаеце, можаце падрабязней распавесці, што з вамі адбылося? Я не могу сказать, что нечто такое адбылося, так, але адбылося тое, што на дадзены момант мы ведаем, што прынамсі адзін буйны наркалагічны цэнтр, які не толькі наркалагічныя паслугі аказвае, але і псіхатэрапеўтычныя розныя, у яго прыпынена ліцэнзія на паўгады. І, верагодна, зараз яшчэ ў некалькіх, магчыма, цэнтраў таксама прыпыняць ліцэнзію і правы на аказанне медыцынскай дапамогі. Мне падаецца, што адбываецца тое самае, што адбываецца ў іншых сферах бізнесу. У Беларусі, калі нейкія людзі прыбліжаныя да ўлады карыстаюцца такімі неправавымі механізмамі для таго, каб скіраваць фінансавыя патокі, перабудаваць той рынок, таму што, напрыклад, мы ведаем, што наркалагічны рынок, як следства таго, што ў Беларусі досыць актыўна ўжываюць алкаголь, ён досыць аб'ёмны,
але у той жа час ён вычарпальны, так, не можа быць больш пацыентаў, калі ёсць нейкая пул, когорта людзей, якія патрабуюць наркалагічнай дапамогі, іх немагчыма зрабіць больш. Ось. І рынок на пэўны момант дасягнуў запаўнення, так, колькасць медыцынскіх цэнтраў, якія могуць аказваць такія паслугі, она пакрывала патрэбы тых людзей, якія могуць заплаціць за такія паслугі, так, колькасць такіх людзей. Ну і верагодна нехта вырашыў так змяніць суадносіны сілаў на гэтым рынку і пачаў выкарыстоўваць розныя такія не вельмі прыгожыя, сказаў, нават брудныя метады для падзелу. Пры тым, што безумоўна, хібаў у гэтым наркалагічным рынку ў Беларусі таксама хапае, і вось падстава якраз для того, каб ад майго імя пісаць, якраз былі тыя крытычныя артыкулы, якія я публікаваў у сябе ў Фейсбуку з аглядам таго, якія наркалагічныя паслугі прадстаўляюцца ў Беларусі і крытычным разборам гэтых наркалагічных паслуг, з апісаннем, так, і у выніку атрымалася, што нармальную наркалагічную дапамогу, менавіта нармальнае тое лячэнне, якое грунтуецца на доказах, грунтуецца на лепшых сусветных практыках, у Беларусі атрымаць амаль што немагчыма. Ось, а тыя паслугі, якія аказваюцца, яны хутчэй псевдамедыцынскія. Ось тое, што добра вядома, кадзіроўкі, падшыўкі, гэта фактычна абман пацыента, так, гэта не этычныя паводзіны ў адносінах да пацыента, а не нармальнае эфектыўнае лячэнне. Ясна. І то бок я правильно разумею, што гэтай інфармацыяй скарысталіся, так, і напісалі нейкія скаргі. Як вы да гэтага ставіцеся, ці абараняеце вы сябе? Ну так, нехта гэтым скарыстаўся і пачаў ад майго імя пісаць скаргі ў нейкія розныя дзяржаўныя органы на гэтыя медыцынскія цэнтры. Вось, і далей я даведаўся, дзякуючы таму, што мяне ёсць, я працягваю кантактаваць са сваімі калегамі. Вось, і калегі, калі там бачылі гэтыя скаргі, разглядалі гэтыя скаргі, яны да мяне звярталіся, што адбываецца. Вось, я паведаміў, што безумоўна, гэта безумоўна не мой стыль, не мой метад разборак з калегамі, таму што з калегамі трэба кантактаваць, а не пісаць нейкія скаргі ў дзяржаўныя органы, даверу якім безумоўна няма. Вось. Моя абарона складаецца якраз з таго, што я, як і на мой погляд, любая абарона супраць такіх вось падкавёрнай барацьбы, якую выкарыстоўвае дзяржава, гэта публічная заява аб тым, што я такога не рабіў. Таму што гэта ж адзін з такіх вельмі частых і такіх маніпуляцыйных метадаў дзяржавы, калі яна штосьці робіць, так, это выкарыстанне страху людзей, і людзі баяцца публічна нешта сказаць пра сябе, але калі яны робяць гэта, то тады ўжо вось гэтыя маніпуляцыі робяцца бессэнсоўнымі. То бок, калі цяпер публічна вядома, дакладна вядома, што я гэтага не рабіў, то прыкрыванне ўжо маім прозвішчам выглядае так камічна. Ось, і адразу зразумела, што калі нейкія там праверкі ці кагосьці будуць зачыняць, паказваючы паперку быццам бы ад майго імя, гэта будзе зразумела, што гэта проста такая маніпуляцыя, а на самой справе гэта патрэбна нейкаму іншаму. Зразумела, дзякую вялікі. Вось мы зрабілі гэтую заяву яшчэ публічна з YouTube-канала Еўрарадыё, на які я заклікаю ўсіх, каму можна падпісвацца, так. Апошняе пытанне ўжо ў нашым эфіры, так, зноў жа наконт карнай медыцыны. Якія наступствы для здароўя і псіхікі могуць узнікнуць у людзей, якіх прымусова лечаць за выказванне палітычных перакананняў? Калі уявіць, што такое будзе ці ёсць?
Тут некалькі наступстваў і для саміх людзей і для грамадства. Для саміх людзей безумоўна прыманне лекаў, якія не прызначаны, якія яму не патрэбныя, не нясуць для здароўя нічога добрага, так? То бок гэта пабочныя эфекты ад лекаў, якіх чалавек прымаць не павінны, і гэта безумоўна шкодзіць здароўю, это пагаршае якасць жыцця і скарачае працяглае жыцця. Вось. Это можа выклікаць іншыя хваробы, там метабалічны сіндром, парушэнне руханняў. Вось. Гэта у гэтых людзей павялічаная верагоднасць посттраўматычнага стрэсавага разладу, так? Гэта таму што гэта яўна траўматычны досвед, калі чалавек трапляе ў такія ўмовы. Гэта потым недавер да псіхіятрыі, да ўвогуле інстытуту лячэння з боку тых людзей, якія патрапілі ў такую сітуацыю. І той жа час гэта яшчэ і негатыўна можа адбівацца на грамадства, тому што калі грамадства бачыць такія адносіны, яно людзі перастаюць давяраць этой сістэме дапамогі, таму што бачаць, што яна можа выкарыстоўвацца не з той мэтай, з якой яна ўвогуле стваралася, якая павінна ў яе быць. Ясна. Што б вы пажадалі, параілі сваякам, блізкім людзей, якія, напрыклад, упэўнены, так, што іх сваяка там зацягнулі ў гэтую лякарню прымусова, праз палітыку і гэтак далей. Што ім рабіць? Маўчаць? Ці ўсё ж такі гаварыць, як магла Грамшэй пра тое, што іх здаровы, не ведаю, там сваяк у такіх умовах цяпер? Гэта досыць цяжкае пытанне, таму што ў беларускіх умовах любое публічна зададзенае пытанне, калі ты знаходзішся ў Беларусі, можа аукнуцца, можа адказаць рэпрэсіямі у твой бок. Вось. Але ж на вагах жыццё і здароўе чалавека, так, і вось... Таму тут, безумоўна, кожны павінны прымаць рашэнне сам, як яму дзейнічаць, але калі ёсць дакладная ўпэўненасць, што чалавек не мае псіхічнай хваробы і патрапіў на гэтае прымусовае лячэнне, то трэба аб гэтым, на мой погляд, то трэба аб гэтым заяўляць, і тады ёсць шансы, што справа будзе перагледжаная нейкім чынам, і дакументацыя будзе перагледжана, будзе створаная дадатковая камісія для того, каб зразумець і разабрацца, і верагоднасць таго, што штосьці зменіцца яўна вышэйшая, чым калі нічога не рабіць. Дзякуй вялікі. Магчыма? Магчыма, трэба пачынаць менавіта з пытанняў да сістэмы наказанняў, да сістэмы, і можа і псіхіятрычных, да Міністэрства здароўя, для того, каб даведацца, дзе ўвогуле чалавек знаходзіцца, а потым намагацца ліставацца з тымі установамі і кіраўніцтвам тых устаноў, таму што лепей за ўсё, калі працаваць па кроках ад найніжэйшага ўзроўню да далей вышэйшага, таму што калі, напрыклад, адразу звяртацца, не ведаю, там у Міністэрства аховы здароўя ці там пракуратуру, то хутчэй за ўсё, што гэты ліст все роўна будзе спушчаны да нейкага канкрэтнай установы, якая займаецца гэтым чалавекам, і гэта будзе проста зацягвацца, а калі пачынаць знізу, то ўжо тады няма магчымасці спусціць гэтую працу ніжэй і пераходзіць з ніжэйшага ўзроўня на вышэйшы паступова. Яшчэ раз дзякуй вялікі за дапаўненне, за размову. Я нагадаю, што сёння нашым госцем быў доктар-псіхіятр Владзімір Пекірэня. Мы размаўлялі пра карную медыцыну, а таксама і лжэданосы у медыцыне беларускай, так, у сістэме аховы здароўя. Для вас у студыі працавала Марыя Ваятовіч. Не пераключайцеся, будзе яшчэ шмат добрых эфіраў сёння. Дзякуй.
Сябры, праект Беларусь Томорроw яднае прадукцыю шматлікіх беларускіх медыа і яго ўжо можна глядзець са спадарожніка. Як гэта зрабіць, шукайце ў апісанні да нашага відэа.